Вайна Расіі супраць Украіны ідзе ўжо 4 гады. На гэтым фоне ўсё часцей узнікаюць размовы пра магчымае спыненне агню і далейшае ўладкаванне сітуацыі ў нашым рэгіёне. Адпаведна, з'яўляюцца і розныя галасы наконт перспектываў Беларусі. Напрыклад, прапановы дабівацца нейтральнага статусу нашай краіны. Дык ці магчымы гэты нейтральны статус і ці варта гэта ўвогуле ўзгадваць у цяперашнім кантэксце? Зараз будзем высвятляць. Мяне зваць Дмітр Міцкевіч, вы глядзіце «Двубой», і сёння гэтыя тэмы разам са мной будуць абмяркоўваць нашыя госці. Кіраўнік агенцтва еўраатлантычнай супрацы Валер Кавалеўскі. Добрый вечар. Добрый день. А таксама Анатоль Лебедька, дарадца Святланы Ціхановскай у канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы. Вітаю. Давайте пачнем з вось такой простай рэчы, што мы бачым, што пасля пачатку паўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны нават краіны, якія не былі ў НАТО, але знаходзіліся ў Еўропе, далучыліся да альянсу. І таму, адпаведна, на гэтым фоне ці бачым мы нейкі сэнс увогуле размаўляць пра нейкі нейтральны статус у цяперашнім кантэксце і ў той сітуацыі, у якой Беларусь знаходзіцца. Спадар Валер, спачатку давайце да вас. Дякую яшчэ раз за запрашэнне. Прывітанне, спадар Анатоль, прывітанне, спадар Зміцер. Найперш трэба сказаць, што канцэпцыя нейтралітэта ад самага пачатку незалежнасці Беларусі адноўлена ў 90-м годзе існавала, яна прысутнічала ў Канстытуцыі, але менавіта як імкненне да нейтралітэта. То бок нават тады не было у чыстым выглядзе замацаванага нейтралітэта. Таксама трэба аддаць належна і таму факту, што нейтралітэт на сённяшні дзень не згубіў сваю актуальнасць у Еўропе нават на фоне гэтых падзей. Ведаем такія краіны, як Аўстрыя ці Швейцарыя, яны па-ранейшую захоўваюць гэты нейтралітэт, але пры гэтым яны падкрэсліваюць вельмі часта, што гэты нейтралітэт не абсалютны, а што гэта можа быць ваенны нейтралітэт, але палітычна яны ўсё ж такі выказваюць сваю пазіцыю, далучаюцца да пэўных працэсаў. Таму і тэма нейтралітэта для Беларусі, яна сапраўды вельмі цікавая, вельмі складаная, у яе ёсць гісторыя гэтага пытання менавіта для Беларусі. Трэба і вывучаць, і трэба думаць, што магчыма, а што немагчыма. На сённяшні дзень выглядае, што гэта ўсё ж такі будзе мэта, але да рэальнасці дайти будзе вельмі складана. Але хаця б пазначыць імкненне да такого статусу, гэта было б ужо значным прагрэсам у параўнанні з той сітуацыяй, калі Беларусь з'яўляецца саўдзельніцай агрэсіі супраць Украіны. Спадар Анатоль, на вашае меркаванне, ці гэта ўсё ж такі мэта? Вітанне. Я ад пачатку хацеў бы адзначыць, што тэма далікатная, і таму я буду сябе пазіцыянаваць тут як дырэктар цэнтра «Еўрапейскі дыялог». Я думаю, што нейтралітэт як стратэгія, як мэта гэта час такі не актуальна. Лепш казаць, што нейтралітэт як інструмент, таму што гарантыі бяспекі у доўгатэрміновай перспектыве дасць менавіта нейкая калектыўная сістэма бяспекі, еўрапейская ці еўраатлантычная. І вось гэта мусіць быць мэтай і стратэгіяй. Але нейтралітэт як інструмент, палітычны інструмент, на яго сёння ёсць попыт. Добра, давайте нашу дыскусію працягнем пазней, а зараз прапаную паглядзець сюжэт Віталя Бабіна, які шырэй прадставіць кантэкст сённяшняй тэмы. 4 гады Расія бесперапынна бамбіць украінскія гарады, масава забіваючы мірнае насельніцтва. І ўсе гэтыя 4 гады ёй у гэтым дапамагае Беларусь. Что они там Путина обвиняют сейчас и Лукашенко в том, что мы тут развязали какую-то войну? Не мы ее развязали, но не в этом дело. Яшчэ на самым пачатку 2022-го галоўны хаўруснік Пуціна надаў Крамлю тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. Потым перафарматаваў айчынны вайскова-прамысловы комплекс на вайсковыя патрэбы Масквы. Цяпер у дадатак дазволіў расійскім вайскоўцам выкарыстоўваць беларускія сотавыя вышкі для дронавых атакаў на нашу паўднёвую суседку. Украина по состоянию на 26 год, оказываясь под очередным актом террора при пособничестве режима
режима Лукашенко с территории Беларуси может попросту уже не игнорировать это обстоятельство, а начать действовать реальными методами, то есть уничтожать вышки, которые задействованы в ретрансляции сигнала. А калі ў Маскве засумняваліся ў шчырай адданасці Пуціну, у Крамлі вуснамі расійскага МЗС ды праз службу вонкавай выведкі пачалі намякаць пра гэта Лукашэнку. НДА заходніх краін, сярод якіх дэмакратызатарскія структуры, агенствы і фонды ЗША, Вялікай Брытаніі, Нямецчыны, Польшы ды іншых еўрапейскіх дзяржаў акумулююць сілы і сродкі, каб зноў паспрабаваць разгайдаць сітуацыю і дабіцца змены канстытуцыйнага ладу ў Беларусі. На захадзе спадзяюцца аслабіць звязак Менску і Масквы ў межах саюзнай дзяржавы і ускладніць Расіі дасягнення мэтаў спецыяльнай вайсковай аперацыі. Той паспяшаўся апраўдацца перад сакратаром гэтак званай саюзнай дзяржавы Сергеем Глазьевым. Нет той силы, которая сегодня способна оторвать Беларусь от России, Россию от Беларуси. А таму, відаць, каб сапраўды адарваць Беларусь ад Расіі было немагчыма, Крэмль размясціў на тэрыторыі нашай краіны ядравую зброю і комплекс «Арэшнік». Ён спрабуе выглядаць такім моцным незалежным лідарам. Тут у гэтай сітуацыі Масква відавочна вельмі крытычна ўспрыняла гэтыя спробы Беларусі камунікаваць з Вашынгтонам без непасрэднага дазволу Масквы. Гаворка пра планавую паездку Лукашэнкі ў Вашынгтон, якая так і не адбылася. Больш затое на форум Рады міру да Дональда Трампа не паехаў нават міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў, бо, маўляў, амерыканскі бок не зарабіў своечасова для беларускай дэлегацыі візы. Сам Лукашенко паспрабаваў зняпраўдзіць чуткі пра тое, што ляцець у ЗША яму забараніў асабіста гаспадар Крамля. Путин такой человек, что он никогда, он будет там аккуратно что-то выстраивать, как-то намекать, ну, чтобы не пустить, он бы наоборот сказал: слушай, вот ты там будешь на совете, передай Дональду это. Але кантакты з Вашынгтонам, маўляў, працягнуцца. Лукашенко заявіў, што Беларусь будзе браць удзел у працы Рады міру і праводзіць адпаведныя ў межах арганізацыі сустрэчы, магчыма, дзесьці ў Еўропе, Турцыі ці Ізраілі. Для Лукашэнкі гэта, канешне, важная пляцоўка, каб паказацца незалежным, самастойным, атрымаць пэўныя сімвалічныя хаця б гаранты падтрымкі з захаду, каб умацаваць свае пазіцыі гандлёвыя ў адносінах з Масквой. Што ж да будучыні Беларусі, яе геапалітычнага статусу, тут у дыктатара сумневаў няма. Я не знаю уже, какие будут президенты в Беларуси, но все больше ссылаюсь к тому, что такие будут, как Лукашенко. Они от России не отойдут. А значыць, балансаваць ці нават быць нейтральнай, мірнай дзяржаваю, застаючыся ў хаўрусі з краінай-агрэсаркай, Беларусі будзе ўсё больш складана. Ну і вось тут, калі мы кажам пра цяперашні кантэкст, то, адпаведна, гаспадар Валер, хочацца ў вас запытаць. Так, на вашае меркаванне, ці ёсць зараз у Лукашэнкі нейкае поле для манёвру у плане вось нават перамоўнай пазіцыі нейкай, ну і перамоўнай пазіцыі, падобна не толькі ягонай, у першую чаргу Крамля? Я думаю, что такое простора ёсць. Яна, конечно, вельмі сціслая, і рускія тут не вагаюцца для того, каб прасігналізаваць сваю незадаволенасць тым, што адбываюцца нейкія працэсы. Але разам з тым, мне здаецца, што тут ёсць таксама з расійскага боку падмена паняццяў. Яны выстаўляюць менавіта амерыканскі трэк як найбольш такім пагрозлівым для іх, але насамрэч гэты трэк адбываецца вельмі даўно, ён адбываецца пад кантролем Расіі. Лукашенко інфармуе вельмі шмат пра гэта. Амерыканцы самыя на сённяшні дзень ўсё ж такі праводзяць такую палітыку, якая не антаганістычная датычна Расіі, і улічваюцца самыя розныя інтарэсы, і Дональд Трамп у гэтым сэнсе, ну так, паказвае вельмі шмат гнуткасці да пазіцыі расійскай. Тое, што можа чапляць расіян на сённяшні дзень, гэта тое, што да амерыканскіх намаганняў яшчэ далучаецца Еўропа, бо пачынаюцца такія сур'ёзныя глыбокія дыскусіі ў Брусэлі датычна таго, што адбываецца ў Беларусі, як уплываць на гэтую сітуацыю, бо прайшло 5 з паловай гадоў пасля 2020 года, і мы бачым, што ўсё ж такі мы не дасягнулі. Дэмакратычны рух не дасягнуў тых мэтаў, якія ставіліся, болей затое ёсць рэгрэс, ёсць рух у адваротны бок.
Ну і найбольш моцным триггером, я думаю, стала разварот у украінскай палітыцы датычна Беларусі, датычна найперш дэмакратычных сіл. Мы бачым, ёсць кантакты, рыхтуюцца нейкія рашэнні пра прызначэнне спецпасланнікаў. Усё гэта ў суме, вось гэтыя тры накірункі, яны фармуюць такую карціну для расіян вельмі пагрозлівую, і ў гэтым сэнсе яны рэагуюць менавіта на гэта. Але тым не менш, я лічу, што ёсць прастора і для Лукашэнкі, ёсць прастора і для заходніх краін для таго, каб некім чынам балансаваць прысутнасць і ўплыў Расіі ў нашай краіне. Але на сённяшні дзень мы бачым, што ні адзін, ні другі бок, ні Лукашенка, ні яго рэжым, ні заходнія краіны да канца не гатовыя да таго, каб сапраўды перайсці да таго, каб улічваць не толькі вельмі кепскую праваабарончую сітуацыю ў нашай краіне з правамі чалавека, са свабодамі, з дэмакратыяй, але таксама улічваць і пагрозу незалежнасці, суверэнітэту і дзяржаўнасці нашай краіны. На сённяшні дзень гэта не з'яўляецца фактарам у палітычных выкладках для краін Захаду. Спадар Анатолій, просто бачу, што у вас ёсць рэпліка. Ну, моя реплика наступное. Пытание нейтралітэта і вайсковай замежнай прысутнасці ў краіне – гэта пытанне, якое знаходзіцца ў кампетэнцыі народа. А гэта азначае, што ёсць запыт на рэферэндум. Але у дыктатуры, пры аўтарытарным рэжыме, выкарыстаць гэты інструмент немагчыма. Немагчыма сёння правесці рэферэндум, каб замерыць, як людзі адносяцца да такой стратэгіі, як палітычны, вайсковы, военны нейтралітэт. Разам з тым трэба прыняць да ведама, я ўжо гаварыў, што стратэгія наша мусіць быць, калі мы гаворым пра бяспеку краіны, то гэта еўрапейская ці еўраатлантычная структура бяспекі. Сёння гэта НАТО, заўтра, магчыма, пасля вайны ўзнікне нейкая іншая канфігурацыя, можа быць і еўрапейская сістэма бяспекі. Вось гэта можа гарантаваць для Беларусі, для краіны нейкую бяспеку. Але на сённяшні дзень трэба разглядаць нейтралітэт як інструмент. Яго трэба выкарыстоўваць. Трэба прымаць да ведама, што істотная большасць людзей у Беларусі прыхільна ставіцца да нейтралітэта. Таму што вайна ў самой Беларусі, яна доўжыцца ўжо некалькі дзесяцігоддзяў. І людзі стаміліся ад гвалту, які зыходзіць ад беларускага рэжыма. І гэта часткова фіксуецца ў іх адносінах да вайны, якая развязана Расіяй ва ўкраіне. Яны яе таксама не ўспрымаюць. Таму, калі мы гаворым пра падтрымку ўнутры краіны, то палітычна трэба гаварыць пра нейтралітэт як некую магчымасць. Лукашенко ад гэтай перспектывы адказаўся. Ён гэта зрабіў свядома. У 2022 годзе ён правёў так званы рэферэндум, які насамрэч не мае нічога агульнага з волевыяўленнем людзей. Але пасля гэтага рэферэндуму Лукашенко выкрасліў з сваёй канстытуцыі якраз нават узгадку пра імкненне да нейтралітэта і пазаблокавасці краіны. З'явілася новая рэдакцыя, якая гаворыць, што з тэрыторыі Беларусі ніколі не будзе нікому пагрозы. Але нават і гэта свежае унясенне ў канстытуцыю ўжо парушана Лукашэнкам. Таму Лукашенко ад гэта будзе адмаўляцца, Расія не будзе гэта падтрымоўваць, але ў нас ёсць на сённяшні дзень некалькі інструментаў, каб гаварыць пра гэта. І ў нас ёсць некалькі хаўруснікаў. Я тут якраз у адрозненне ад Валера бачу не нейкія змяншэнне магчымасці, а наадварот павялічванне. Нашы хаўруснікі гэта могуць быць амерыканцы, і тут важна вярнуцца да будапешцкага мемарандума з алоўкам, з Трампам і зрабіць новае чытанне гэтага дакумента. Па-другое, новы хаўруснік для нас гэта, натуральна, Украіна, якая мае ўсе перспектывы стаць у постваеннай Еўропе лідарам еўрапейскім. І мець такога хаўрусніка гэта вельмі важна, калі мы гаворым пра бяспеку. Ну і трэцяе, гэта еўрапейскі звяз, і ў першую чаргу Польша і Літва.
Глядзіце, калі мы возьмем все ж таки перспектыву, да, і вось гэтае фармаванне мэтаў, якое мы ўжо сёння ўзгадвалі. Ну, але все ж таки мы не можам адыходзіць ад цяперашняга кантэксту, тому што мы тут не кажам пра планаванне там на 50 гадоў. Зараз мы бачым сітуацыю, якую яна складваецца. Дык вось, ці спадар Валер, нават у сітуацыі, калі мы возьмем, што будзе там нейкае замірэнне адбывацца, ці не здаецца вам, што размовы пра нейкі нейтральны статус Беларусі, ну і спадзевы на нейтральны статус Беларусі, гэта спробы пераканаць ваўка адмовіцца есці мяса. Таму што на дадзены момант, ну, мы бачым, што як бы гэта нейкая нерэалістычная умова з пункту гледжання Расіі. Абсолютно пагаджуся, што на сённяшні дзень такая пастаноўка пытання будзе не проста нерэалістычная, яна можа стаць перашкодай для вырашэння рэальных праблем, пытанняў, на якія сапраўды можна ўплываць. А можна ўплываць, напрыклад, на расійскую ваенную прысутнасць у Беларусі, на размяшчэнне ядзернай зброі, арэшніка ці іншых сістэм узбраення, ці ўвогуле пашырэння расійскай ваеннай прысутнасці. І гэта менавіта можна заводзіць у кантэксце мірнага працэса для таго, каб забяспечыць менавіта устойлівы, працяглы мір для Украіны. Бо разуменне такое, я думаю, что тут есть абсолютный консенсус, потому что калі Россия захоўвае свой контроль над Беларусью ў такім выглядзе, як мы маем сёння, то Украина будзе ў сур'ёзных праблемах. Будзе гэта таксама тычыцца і іншых еўрапейскіх суседзяў Беларусі. Калі Россия будзе працягваць так выкарыстоўваць нашу краіну, то, конечно, для ўсіх гэта будзе вялікая праблема. Але сэнс моих выказванняў тут такое, что давайте нейтралітэт не будем заводзіць у гэтую дыскусію, бо на сённяшні дзень гэта просто не мае ніякага практычнага сэнсу. Сёння ёсць куды больш тэрміновыя праблемы і задачы, і яны вырашальныя, гэтыя задачы. Так, яны могуць выглядаць складанымі. Так, мы кажам пра апетыты Расіі і яе такую нахабнасць і упэўненасць у пэўных пытаннях. Яны ўжо лічаць, Беларусь лічыць сваёй, але тым не менш мы разумеем, што да гэтай праблемы на сённяшні дзень ніхто не падыходзіць. Нават тыя самыя блізкія саюзнікі Беларусі, ці Злучаныя Штаты, ці Еўрапейскі звяз, нават Украіна, хоць яна на першых кроках менавіта выстрайвання такіх адносінаў, а на сённяшні дзень на парадку дня не стаіць гэтая задача, якім чынам абмежаваць ці знізіць прысутнасць ваенную Расіі ў Беларусі, ці якім чынам можна збалансаваць гэта нават праз прысутнасць еўрапейцаў, амерыканцаў у нашай краіне. Я маю на ўвазе палітычную, эканамічную, дыпламатычную, сацыяльную і гэтак далей. То бок на сённяшні дзень Расія мае ўсю прастору для таго, каб дзейнічаць у Беларусі так, як яны лічаць неабходным. І гэта здарылася не за адзін дзень. Пасля 2020 года расіяне вельмі моцна прасунуліся на гэтым трэку інтэграцыі так званай з Беларусю. І гэта вынік не толькі слабасці самого рэжыма Лукашэнкі пасля 2020 года, але і вынікі таго, што Захад фактычна сышоў з Беларусі і аддаў гэтую прастору такім краінам, як Расія, Кітай, Іран і гэтак далей. Таму тут трэба нам самім прадумаць, што можна зрабіць па-іншаму, дзеля таго, каб не даць Расіі замацоўвацца, нарошчваць свой кантроль над нашай краінай. Спадар Анатоль, тут з другога боку ёсць такі аргумент, што, маўляў, Расія ніколі не пагодзіцца на нейкае далучэнне Беларусі да агульнаеўрапейскай сістэмы бяспекі, да ўвогуле вяртання Беларусі в, скажем так, шэраг еўрапейскіх краінаў, і таму, маўляў, варта спрабаваць, хоць пра нейкі нейтральны статус дамовіцца. На вашае меркаванне, ці такая пазіцыя мае права на жыццё і якія ў яе тады хібы? Ведаеце, і ў Беларусі, і ў Расіі дыктатура. А дыктатура і нейтральны статус гэта паралельныя прамы, якія не перасякаюцца. І таму натуральна, што ні Крэмль, ні Чырвоны дом не падтрымае нейтральнасці Беларусі. І гэта не прадказанне, не тэорыя, гэта тое, што мы бачым на практыцы. Але трэба глядзець, як нам упісацца ў сістэму бяспекі, якая будзе ў Еўропе пасля вайны. Вось гэта галоўнае пытанне. І тут я бачу пэўныя пазітыўныя моманты, якія могуць спрыяць нейкім вынікам, станоўчым вынікам. Тое, што Кіеў зараз гатовы да такога хаўруства з дэмакратычнымі сіламі, да такога звяза, саюза, гэта вельмі важна.
Таму што нас можа не аказацца за сталом перамоваў, ну, заходзячы з дня сённяшняга. А вось Украіна і Зеленскі там будуць. І калі зараз правільна адбудаваць адносіны з Кіевам, то Кіев можа прасоўваць нашыя інтарэсы падчас перамоўнага працэса. Гэта вельмі важны, і гэта якраз вынік пэўнай працы дэмакратычных сілаў за апошнія гады. Другое, гэта ЗША, гэта Белы дом. Я зноў жа паўтараю, што не варта скамечваць і выкідваць будапешцкі мемарандум. Так, ён не спрацаваў у адносінах да Ўкраіны. Мы бачым гэта на практыцы. Але разам з тым, нішто не перашкаджае зараз вярнуцца да гэтага дакумента, менавіта ў камунікацыях з амерыканцамі, таму што пад гэтым дакументам усё ж такі стаіць подпіс прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. І там таксама закладзены механізм кансультацый. Ну, калі ёсць кансультацыі сёння па пытанню вызвалення палітычных вязняў, то чаму другім ці трэцім крокам не могуць быць кансультацыі, а якое месца Беларусі у новай сістэме постваеннай бяспекі? І як на гэта могуць уплываць амерыканцы, якія нясуць на сабе палітычную адказнасць, таму што іх подпіс, падкрэслю, стаіць пад гэтым дакументам. Вось гэта той самы інструменты, якія ёсць на сённяшні дзень для таго, каб мы насамрэч не аказаліся там 90 якім суб'ектам Расійскай Федэрацыі не толькі дэ-факта, але і дэ-юры. І вось гэтыя две магчымасці, Кіеў і Вашынгтон, праз саюз з Зеленскім і праз новае прачытанне будапешцкага мемарандума, і трэба ісці ў бліжэйшай перспектыве. Глядзіце, на гэтым фоне... Дазвольце мне тут адказаць адразу, бо мне здаецца, што ёсць такія завышаныя чаканні датычна будапешцкага мемарандума, ён становіцца як такім жупелам нейкім, які насамрэч непрыдатны на практыцы. Мы бачым гэта на прыкладзе Украіны, што ён не спрацаваў, гэты мемарандум. І тут таксама памятаем пра тое, што гэта ўсё ж такі абаюдаострае дакумент, бо ён абараняе краіну Беларусь, напрыклад, ад эканамічнага ці палітычнага ціску з абодвух бакоў, не толькі з расійскай, але і з заходняя. Але мы разумеем, што на сённяшні дзень сітуацыя не такая адназначная, так бы сказаць. Я б, конечно, тут таксама не змешваў абсалютна розныя праблемы, рознага ўзроўня і рознай складанасці, як будапешцкі мемарандум, як міжнародна-правовы дакумент, які тычыцца вываду ядзернай зброі і гарантыяў бяспекі для Беларусі, запэўненню бяспекі, а не гарантыі насамрэч. І працы па вызваленні палітычных вязняў. Это практычная праца ў гуманітарнай сферы, якая вядзецца дыскрэтна, якая вядзецца Злучанымі Штатамі, з рэжымам Лукашэнкі, дзеля таго, каб пераканаць яго ў вызваленні людзей. Я б не называў тыя сустрэчы, якія адбываюцца працяглы час, менавіта як кансультацыі. Гэта інфармацыйная праца, гэта магчымасць давесці нейкія пазіцыі, прапанаваць нейкія ідэі амерыканскаму боку, але ўсё ж такі это двухбаковая праца, яна працуе, і лепш да яе не дакранацца і не замінаць ёй, для того, каб ўсё ж такі мы бачылі далей гэты працэс вызвалення людзей. Розныя абсалютна фарматы, розныя задачы ў розных плоскасцях, і я бы іх ні в якім разе не прапановаў, але я таксама раю бы не губляць час на будапешцкі мемарандум, таму што на сённяшні дзень это просто папяровы тыгр, які так ніколі не пачаў жыць. Ну, я тады адрэагую таксама, калі мы гаворым пра стратэгію і тактыку, то я таксама параю самае лепшае, што можна зараз зрабіць і некаторым ініцыятывам, проста не блытацца пад нагамі у Трампа і не блытаць еўрапейцаў па пытанню вызвалення палітычных вязняў, калі ўжо мы закранулі гэтую тэму. Гаспадар Валер проста змяшаў усё ў адну кучу. Я не гавару, што будапешцкі мемарандум гэта нейкая чароўная палачка-вырушалачка. Я проста канстатую факт, што гэты дакумент тычыўся пытанняў бяспекі. Пад ім стаіць подпіс прэзідэнта. І калі я казаў пра кансультацыі, то якраз у гэтым дакуменце і зафіксаваны механізм кансультацыі, што яны могуць быць. Ні ў якім разе не трэба змешваць з іншымі пытаннямі. Але гэта можа і павінна быць паралельным трэкам. Калі мы гаворым пра бяспеку, то там нам трэба за нешта зачапіцца. Подпіс прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі пад гэтым дакументам, гэта і ёсць нагода
года гаварыць пра пэўную палітычную адказнасць Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну а наконт Украины я ўжо сказаў сваю аргументацыю, лічу, што для нас гэта сапраўды вельмі важныя перамены апошняга часу, і гэта магчымасць для таго, каб прасоўваць нашы інтарэсы, каб мы засталіся у еўрапейскай еўразатлантычнай сістэме бяспекі і таксама у той Еўропе, якая з'явіцца пасля вайны. Я могу дадаць яшчэ адзін каментарый насустрач. Все ж таки трэба разумець амерыканскую палітычную сістэму, як прымаюцца дакументы абавязковыя да выканання. Яны зацвярджаюцца кангрэсам, а не подпісу прэзідэнта Злучаных Штатаў тут абсалютна недастаткова. Я таксама не зразумеў вашай рэмаркі датычна то, каб блытацца пад нагамі. Та ініцыятыва, якой займаюся я, прасоўванне менавіта новых крокаў да вызвалення палітвязняў у Беларусі, яна працуе. Часам я бачу, што менавіта палітызацыя працэса, персаналізацыя працэса з боку палітычных структур, яна перашкаджае гэтаму працэсу. Гэта сапраўдная пагроза таму, каб быў прагрэс, каб заўсёды паставіць свае адбіткі пальцаў, паказаць, што менавіта дзякуючы той ці іншай асобе, той ці іншай сустрэчы адбыліся нейкія станоўчыя змены. Таму тут я разумею, што вы тут не прадстаўляеце офіс, вы гаворыце ад свайго імя, ад сваёй структуры, але ведаючы, што вы на сувязі і частка гэтай сістэмы, калі ласка, перадайце, каб вось гэтае пытанне, хто блытаецца пад нагамі, было вельмі сур'ёзна разгледжанае паміж вас. Ну, па-першае, калі трэба звязацца з Святланай Ціхановскай, то не трэба тут пасярэднікаў у маёй асобе. Яна праводзіць штомесяц адкрытыя сустрэчы і можна запісацца і перадаць. Па-другое, яна ігнаруе магчымасці працаваць з такімі ініцыятывамі, як нашы. Яна проста ігнаруе. Таму гэтыя заклікі пра тое, што бярыце і рабіце справу, не чакайце майго дазвалення, яны даволі крывадушныя, таму што калі ты пачынаеш займацца справай, але гэта не супадае з поглядамі офіса, то адразу ідзе такі вельмі сур'ёзны пушбэк і супраціўленне гэтаму, і нават пэўныя дзеянні дзеля таго, каб рабіць падножкі. Таму, калі ласка, не расказвайце мне, якая магчымасць ёсць звязацца са Святланай Ціхановскай. Такія магчымасці былі скарыстаныя ў свой час, але яна іх праігнаравала і да гэтага часу ігнаруе. Спадар Валер, вы звярнуліся да мяне з просьбай нешта перадаць, я вам проста агучваю механізм, які ёсць і які выкарыстоўваюць дзесяткі сотні беларусаў. Калі у вас ёсць складанасці з запісам, я вам тут магу дапамагчы. Але я хочу адказаць па сутнасці. Калі мы ўжо загаварылі пра палітвязняў як дадатковую тэму, то не блытацца пад нагамі у Трампа, ну, дайце магчымасць яму выканаць гэтую задачу. Ён сказаў, я вызвалю палітычных вязняў. І ён гэта робіць. І робіць дастаткова паспяхова. Але калі тут уносіць яшчэ сумяціцу, звяртаючыся да еўрапейцам, бяжыце і вызваляеце палітычных вязняў, то гэта альбо проста прабачце, ну, даволі нізкі ўзровень прафесіянальнага бачання сітуацыі, і гэта дапамагае толькі беларускаму афіцыйнаму Мінску, але не вызваленню палітычных вязняў. Навошта туды бегчы, не ведаю, славакам, палякам, немцам, калі гэта ўжо робіць Трамп. І формула, якую агучыла Ціхановская, яна падаецца вельмі простая нават для старшакласнікаў. Яна зразумелая. Вызваляем палітычныя вязні ў абмен на амерыканскія санкцыі, а еўрапейскія санкцыі, больш шкодлівыя для рэжыма, гэта на вызваленне краіны, то бок на нейкія сістэмныя змены. Усё зразумела. І ніхто не перашкодзіць асобна нейкай краіне па лініі сваіх спецслужбаў, там, палякам ці камусьці, кантактаваць і рабіць нейкія захады па вызваленню нейкіх канкрэтных асобаў. Але два вот гэтыя трэкі. Але калі мы гэта выносім як нейкія агульную стратэгію, што трэба ўсім бегчы і ўсім вызваляць палітычных вязняў, то мы больш перашкаджаем вызваленню, чым дапамагаем. І мы, калі робім такую стратэгію, то гэта азначае, што мы проста самі сябе пазбаўляем нейкіх дадатковых інструментаў, як вызваляць не толькі палітвязняў, але і краіну. А давайте я крышечки радикализую нашу дискуссию, спадарство. Вот
застанемся в гэтай жа тэме. Я бачу, што она вельмі важная. У нас не так шмат часу застаецца да канца, але адно вельмі важнае пытанне. Як мы можам казаць увогуле пра нейкую змену парадыгмы там в дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, ну, маўляў, пошук нейкіх падыходаў і нейкія там размовы ідэалогіі, калі ягоны сюзерэн, Российская Федерация, адкрыта дэкларуе сваё жаданне весці паўнамаштабную вайну супраць Европы. Ну, вось, напрыклад, на мінулым тыдні галоўны ідэолог Кремля містер Караганов заявіў адкрыта аб тым, што Россия імкнецца нанесці Европе стратэгічную паразу і змяніць в Европе палітычныя эліты. То бок, фактычна усталяваўшы кантроль над гэтым кантынентам. Дык вось, ведаючы месца Беларусі ў гэтай парадыгме, як мы можам казаць пра змену нейкіх падыходаў да Лукашэнкі, ну і пошук нейкіх там, ну, я не ведаю, дамоўленасцяў, тому что, ну, калі вот такія рэчы дэкларуюцца. Спадар Валер, у першую чаргу пытанне гэтае да вас. Дякую за пытанне. Я тут все ж таки адкажу на папярэднюю рэмарку спадара Анатоля. І все ж таки гэта адзін з прыкладаў, ну, такой непаслядоўнасці, я б назваў гэта так, у падыходах, бо з аднаго боку палітычныя структуры заклікаюць да адзінства, а з другого боку заклікаюць да раз'яднання пазіцый фактычна Злучаных Штатаў і Еўрапейскага звязу. І мы ведаем, што калі мы раз'яднаны, калі мы аб'яднаныя, мы мацнейшыя, калі мы раз'яднаныя, мы слабейшыя. І гэта тое, да чаго вядзе менавіта палітычныя структуры, офісы і іншыя, якія кажуць: не трэба аб'ядноўваць намаганні, рабіце гэта па-іншаму. Ніводны палітычны на сённяшні дзень дзеяч беларуска-дэмакратычнага руху не мае такіх паўнамоцтваў, каб раздаваць заданні Злучаным Штатам, Вашынгтону ці Брусэлю пра тое, што ім трэба рабіць. І пытанне тэрміновасці тут насамрэч сур'ёзнае, таму што мы кажам пра жыцці, пра здароўе людзей, якія кожны дзень страчваюць гэтае самае здароўе. І менавіта таму наш заклік нашай кааліцыі да таго, каб еўрапейскі звяз таксама далучыўся да гэтай працы са Злучанымі Штатамі, каб яны ўжылі свае наяўныя рычагі ціску на Мінск дзеля таго, каб дамагчыся як мага хутчэйшага вызвалення людзей, які таксама будзе весці да спынення рэпрэсій у нашай краіне. А цяпер што казаць пра тое, які на сённяшні дзень можа быць падыход да Беларусі ці да Лукашэнкі. Ёсць адна праблема вельмі сур'ёзная, якая намалявалася за апошнія 5,5 гадоў. Это тое, што краіны захаду і вельмі часта некаторыя дзеячы палітычныя ў дэмакратычным руху, яны зрабілі з Лукашэнкі самае галоўнае, што ёсць у Беларусі. І ўся іх палітыка, ўсе іх дзеянні, ўсе іх рашэнні, яны падначалены менавіта таму, каб, ну, нейкім чынам абмежаваць, забраць у Лукашэнкі, зрабіць яму нейкія урокі, зрабіць яму балючае і так далей. Пры гэтым засланяецца ўся краіна, засланяюцца людзі, грамадства, нацыянальныя інтарэсы, пагроза незалежнасці, пагроза суверэнітэту. Гэта ўсё выводзіцца за рамкі. І мы бачым пры гэтым, што вось тыя дыскусіі, тыя сустрэчы, якія праводзяцца палітычнымі дзеячамі дэмакратычнага руху з заходнімі палітыкамі, яны не прыводзяць да таго, каб заходнія краіны насамрэч глядзелі не толькі на Лукашэнку, але і на ўсю краіну. І ў гэтым вялікая праблема, але гэта таксама тая праблема, якую можна вырашаць. Давайте не будзем думаць пра Лукашэнка, давайте не будзем яго рабіць самым галоўным, што ёсць у Беларусі ці з Беларусі. Давайте думаць пра людзей, пра нашы культурныя, адукацыйныя, эканамічныя інтарэсы, пра мабільнасць беларусаў, думаць пра суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны. І гэта будзе абсалютна іншы погляд на нашу краіну. Не тое, каб зрабіць як мага горш Лукашэнку і яго рэжыму, а што можна зрабіць дзеля таго, каб Беларусь развівалася далей як еўрапейская незалежная краіна. Добра, спадар Анатоль, у вас застаецца 1,5 хвіліны таксама вось на гэтую рэпліку, менавіта ў гэтым дачыненні, што я ўзгадваў, пра магчымыя перспектывы і стаўленне ў тым кантэксце, які мы зараз назіраем, асабліва расійскіх ваенных планаў у Европе. Калі ласка. Ну, рефлексія, Валер, ну, якое раз'яднанне? Калі і Ціхановская, і астатнія лідары кажуць, еўрапейцы, падтрымайце Дональда Трампа, скажыце яму дзякуй за вызваленне. Гэта якраз з'яднае. Але мы не такія багатыя, каб разбазарваць тыя інструменты, якія ў нас ёсць. А гэты інструмент таксама зразумелы. Гэта санкцыі. І таму дальнабачны палітык разумее, што тут трэба раздзяліць гэтыя санкцыі, адны мяняць на адно, другія на другое. Па-другое, ну вот гэта рыторыка, людзі, яна такая агульная, за ёй нічога не стаіць.
А я скажу словами фактов. Люди, открытие люксембургские рашэнні. Такі цельны дакумент прапрацаваны, які адпавядае інтарэсам беларусаў, якія ўнутры краіны і якія аказаліся за межамі. Люксембургскія рашэнні – гэта рэкамендацыі, што мусяць рабіць там канкрэтна парламенты, дэпутаты, але ў цэлым краіны, каб аблегчыць інтэграцыю беларусаў у еўрапейскую еўраатлантычную прастору. Канкрэтны дакумент з прапісанымі механізмамі. І гэта адказ на тое, што гаварыў зараз Валерий, што не адпавядае рэчаіснасці. Што датычна прагнозаў... Вы приносите палітычныя дэкларацыі. Гэта дакумент, гэта не дэкларацыя. Валера, калі вы пакажаце люксембургскія рашэнні, якія у вас... Калі вы пакажаце... Валера, калі вы покажете, что у вас есть такі распрацаваны документ, я скажу вам дзякуй і пацісну руку. Але калі ласка, не ганьбіце тое, што зрабілі людзі. Добра, дзякуй вялікі, паважанае гаспадарства. На самой справе бачым вельмі гарачая у нас дыскусія, можна было б яшчэ працягваць, да і ў мяне шмат пытанняў засталося. Дзякуй вялікі таксама нашым гледачам, і ведаеце, сапраўды цяперашняя сітуацыя паказвае, што падыходзіць стратэгічна да сітуацыі, планаваць на доўгі тэрмін, але таксама бачыць тое, што адбываецца навокал. Вось што важна. Ну і, канешне ж, Беларусь перадусім. Так што добрага ўсім вечару, яшчэ калісь пабачымся, змагайцеся!